Вітаю вас у эфіры пара. Вось і Лукашенко загаварыў пра тое, што будзе вайна. Война, вот ты от меня услышь это. Война началась. Дзесьці заэвалюявана, там можа быць будзе, трэба быць гатовымі, а дзесьці прамым тэкстам называецца нават колькасць беларусаў, якіх яны гатовыя мабілізаваць. У гэтым відэа я хачу расшыфраваць словы Лукашэнкі. І бачыце, як атрымліваецца. Вось раней пісалі ў каментарах, што ты панікёр, описываючы сцэнары там вайны ў Беларусі, хоць это відавочны сцэнары для тых, хто ведае гісторыю. Пра гэта ж казаў Кабанчук з кабінета Ціханаўскай. Украінскія эксперты казалі, што 50 на 50 сітуацыя. Дарэчы, людзі з цэнтра прыняццяў рашэнняў. А зараз у нашу кампанію псіхапатаў, як многія лічаць, дадаўся Александр Ігорович, і для некаторых людзей это хаханькі-хіханькі, нават для вайскоўцаў у Беларусі. Але, на жаль, гэта не іпсо, гэта не хаханькі-хіханькі, да гэтага трэба ставіцца вельмі сур'ёзна. Такім чынам у гэтым відэа я хачу увогуле пагутарыць пра тое, адкуль ногі растуць, так, чаму такія рызыкі, пра што менавіта кажа Лукашенко і што могуць рабіць звычайныя людзі, каб прынамсі быць паінфармаваныя у патрэбны момант і быць плюс-мінус гатовымі да той сітуацыі, якая можа здарыцца. Вы ведаеце, што на мінулым тыдні Лукашенко лятаў паўночную Карэю да Кім Чен Ына. Прамацаць глебу, не дамовы нейкія там падпісваць пра сяброўства. Прамацаць глебу датычна будучых планаў. Лукашенко не хацелася гэтага рабіць. Гэтыя планы палохаюць яго, яны жудасныя. Это канец для Лукашэнкі, ну ён вымушаны граць сваю ролю. Вернага хаўрусніка Пуціна, Сі Цзіньпіня і гэтак далей. У чым справа? У тым, што амерыканцы праводзяць аперацыю па Ірану. Гэта з аднаго боку магчымасць для заходняга свету, а з іншага гэта можа быць вельмі сур'ёзная пастка. Калі амерыканцы атрымліваюць там поспех, бяруць кантроль над Армузскім пралівам, там скідваюць рэжым, атрымліваюць поспех, то гэта вялізная праблема для гэтай восі зла. З іншага боку, калі амерыканцы загразнуць у Іране, там будуць праводзіць сухапутную аперацыю, і гэта расцягнецца на месяцы, тады ў Сі Цзіньпіня развязваюцца рукі датычна Тайваня. І вот этой чысткі генералітэта ў Кітаі якраз такі былі звязаныя з падрыхтоўкай да гэтай аперацыі, там генералы былі незгодныя, з імі там нешта зрабілі, іх папросту не стала. Такім чынам, у сённяшняй сітуацыі, што патрэбна кітайцам і Пуціну? Ім патрэбна, каб Кім Чен Ын размарозіў вайну ў Карэі, нам трэба за гэтым пільна сашыць. Таму што калі там пачнецца адновіцца вайна, тады абавязкова будзе спроба дэстабілізацыі Еўропы з беларускага плацдарму, вайна ў нас. Варыянт трэцяй сусветнай. А вы ведаеце, што адбывалася у Беларусі падчас першай сусветнай, падчас другой сусветнай, а зараз з улікам, якая зброя, наступствы могуць быць яшчэ горшымі. Усё гэта разумее Лукашенко. І вярнуўшыся з гэтай паездкі з паўночнай Карэі, на гэтым тыдні ён правёў у Менску нараду датычна вот этого праверкі баявой гатоўнасці сваіх войскаў. І праз кожнае слова, выступаючы перад прадстаўнікамі сілавога блоку, вайна, вайна, вайна. Мы готовимся к войне. На то мы и вооруженные силы создали. Поэтому задача, об этом, я думаю, госсекретарь еще скажет, была поставлена одна. Как будут действовать те части, которые будут приведены в полное боевое состояние президентом в условиях военного времени. Никакого, Павел, мирного времени быть не может. Мы готовимся к войне. Вы будете подстраиваться под главнокомандующим. Если вы хотите, в будущей войне, не дай Бог она будет, остаться живыми. Бачыце, што гаворыць Лукашенко? Астацца жывымі. Прамым тэкстам гаворыцца. Людзям хаханькі-хіханькі. Лета наступае, траўка, сонейка. Якая там вайна? Не хочацца верыць у такія сцэнары. Дык нават перад поўнамаштабнай вайной ва ўкраіне, што ўкраінскія ўлады казалі, збіраліся смажыць шашлыкі. І мы бачым, што здарылася. Сотні тысяч трупаў. Так у мяне адзін знаёмы, даруйце за такое адступленне, смяяўся там са сцэнароў, якія гучаць на маім канале. Ну, а палітычны чалавек там думае, што ўсё будзе так, як яно ёсць, будзе працягвацца, а геапалітычныя фактары, процістаянне адэптаў ідэалогіі кантроля з адэптамі ідэалогіі свабоды, я так умоўна зараз кажу, што все это не важна. От пасмейваўся, і нечакана прыйшлі на работу, прынеслі павестку, і вось ужо 4-ты тыдзень з кіслай мінай у войску, у ботах.
І, напэўна, задумваецца пра мае сцэнары. І гэта все з мабілізацыяй будзе працягвацца, пакуль няма бусіфікацыі, як ва ўкраіне, механізмаў прымусовых, так? Але это все будзе працягвацца і не будзе спыняцца, пра што і кажа Лукашенко. Дальше будет больше. Дальше, по моему распоряжению, мы будем поднимать отдельную часть, и, как я говорю, в войне доукомплектовывать ее, если это нужно, и по-настоящему учиться воевать. Нам надо поменять районы сосредоточения. Это враг знать не должен, ибо туда полетят первые ракеты. Если у нас не в порядке личное оружие, как вы будете воевать? Ну і даючы ўказанні, дыктатар зноўку раз за разам палохае вайной, а таксама называе дзеякія лічбы. То бок ён гаворыць, што все павінныя ўмець ваяваць. Звяртаецца да Качанавай, што і ты павінная ваяваць. Напэўна, і сакратарка твая павінная ваяваць. І ўвогуле все беларусы, каго толькі можна мабілізаваць, і называецца лічба. 500 000 чалавек яны гатовыя мабілізаваць і кінуць з гарматным мясам на вайну. У нас под ружьем сколько тысяч сегодня? 70 тысяч. 70 тысяч. Всего под 100 тысяч. Ну уж Карпенкова что же и Кубракова войска? 100 тысяч. 500 000 с учетом дополнительного призыва в случае войны. Я вас прошу, научите людей воевать, если я с вами дальше буду работать и служить. Я хочу, чтобы вы и сами научились, чего не умеете, и научите своих подчиненных, для того, чтобы они могли выжить в случае войны. Врать я вам не позволю, потому что это не только ваша жизнь. Наша с вами жизнь – это жизнь наших детей и внуков, которые будут под нашим началом воевать. Расшифровую для вас. Мабілізоўваць будуць усіх, каго толькі можна. Вот гэтыя карцінкі, якія вы маглі бачыць з Расіі, як там загрыбалі, так? Там яшчэ, праўда, грошы плацяць. Вось гэтая бусіфікацыя ва ўкраіне, ну куды дзецца? Ідзе вайна за выжыванне. Так будзе і ў Беларусі. Вот як пратэстоўцаў кідалі ў аўтазакі, ў бусікі, так жа спецназ будзе проста зграбаць беларусаў, ваенкаматы і на вайну. Вось такая будзе сітуацыя. Інтэрнэта не будзе. Мае відэа глядзець вы не зможаце. Адзіны шанс, каб увогуле быць плюс-мінус паінфармаванымі, ужо сёння закупляць радыёпрыймачы, прытым не атрымаецца лавіць FM-хвалі. Вось, напрыклад, радыёрацыя на FM-хвалях. Будзе шанс толькі адзін. Праз ультракароткія хвалі паспрабаваць атрымаць інфармацыю, што ўвогуле адбываецца. Но вы бачыце, там у Паўночнай Карэі, адкуль ён нядаўна вярнуўся, ён жа наведваў маўзалей. Я перакананы, што ў прыватнай размове ён пытаўся ў Кім Чын Ына сямейны сакрэт. Як от яму, Лукашэнку, 45 год прабыць ва ўладзе як Кім Ір Сен, потым каб Коля быў ва ўладзе, потым іхныя ўнукі. А ў адказ Кім Чын Ын падарыў яму вазу ці урну з партрэтам Лукашэнкі. Это, ведаеце, такі намёк. У Паўднёвай Карэі, там, дзе все-таки такія рэлігійныя людзі, вельмі многія, так? Там, асабліва, калі бы эта ваза была белая, гэта такі добры сімвал. А ў сатаністаў у Паўночнай Карэі гэта така недвухсэнсоўны намёк, што калі не будзеш дзейнічаць так, як мы кажам, вось зла, то хутка трапіш у гэтую урну, а не на маскоўскі трон. Таму Лукашенко вельмі эмацыйны пасля вяртання з Паўночнай Карэі. Ну, звярніце ўвагу, як ён эмацыйна прамаўляе да генералаў, а тыя стаяць і не ведаюць, як сябе паводзіць. Кіраўнік генштаба Муравейка нават там усміхаецца, стаіць усміхаецца, напэўна, думае, ды што ты мне тут гаворыш, я ўжо ведаю пра гэтыя планы наўпрост ад расейцаў, я ж ім служу. Альбо не верыць у тое, што будзе вайна. Але Лукашенко ведае больш, чым звычайныя беларусы і больш, чым нават ягоныя генералы. Ну і напрыканцы гэтай нарады Лукашенко зноўку палохае вайной, і каб эфект быў большы, каб генералы лепш это зразумелі, ён кажа, што пераналадзьце свае мазгі так, быццам бы вайна ўжо ідзе. Ни один из вас не останется в должности. Ни один, начиная от министра и заканчивая присутствующими здесь, если вы не докажете свою состоятельность. Война, вот ты от меня услышь это. Война началась. Именно в этой ситуации вы должны действовать. А не то, что мирное время,
военное время. Я хочу, чтобы вы умели воевать. Сябры, рабіце высновы самыя. У мяне няма матывацыі проста вас запалохваць за гранты. Праект пара не атрымлівае ніякіх грантаў. Усім неугодны праект пара. Я просто кажу про тое, што думаю, таму што карцінка абсалютна відавочная. Я думаю, што і вы разумееце ўсё. Хоць так працуе псіхіка чалавека, што не хочацца верыць у апакаліптычны сцэнарый. Ведаеце, і ў 41-м годзе перад так званай вялікай айчыннай многія людзі спадзяваліся, што нічога такога не здарыцца, махалі сінім платочкам, а на наступны дзень началася вайна, ды яшчэ якая, траціны насельніцтва няма. Канцлагеры на тэрыторыі Беларусі. Катастрофа. На жаль, вось падобнае можа здарыцца і ў нас, і трэба быць да гэтага гатовымі. Канешне, чым лепш у Лукашэнкі сёння пойдуць справы з Трампам, амерыканцы працуюць па Беларусі, хочуць уплываць, разумеюць гэтыя сцэнары, но тым лепш для нас выкарскацца з гэтай сітуацыі, якая можа здарыцца. Хоць Трамп, канешне, можа адкалоць нумар, вы ўсё самыя бачыце, але ёсць спадзеў, што ягонымі рукамі Гасподзь як-небудзь управіць, але Божых планаў ніхто не ведае. Дарэчы, Вялікдзень, Христос уваскрос, славім Яго. Такая сітуацыя складзецца, што толькі на Господа і могуць быць спадзевы. Да сустрэчы.